Усім прывітання, з вами мистер Лукашук, і мы распачынаем наш эфірны дзень са студыі Еўрарадыё, як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і троху ў незвычайны час, але у наш звыклы дзень у нас са сваім штотыднёвым аналізам падзеяў у Беларусі і за яе межамі палітычны аглядальнік, кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук, сябра вольнай Беларусі Павел Усаў. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый день, шановное господарство, добрый день, Дмитрий. Ну, як заўважылі наши слухачы і гледачы, сённяшняя наша сустрэча ладзіцца не толькі у нязвыклы трошачку час на гадзіну раней, але і у не зусім звыклым для нас фармаце. Павел на сувязі праз Zoom, а ўсё таму, што ён знаходіцца ва ўкраіне. Мы ведаем ужо з паведамленняў, якія былі і у вас у канале, тэлеграм-канале, і у іншых сродках масавай інфармацыі, што вы разам з кіраўніком вольнай Беларусі Зяноном Пазняком паехалі ва ўкраіну і адвезлі машыну у полк Кастуся Каліноўскага. Спадар Павел, все ж таки, якая мэта візіта ва ўкраіну? Бо даставіць машыну, чыста тэхнічна можна было там і іншымі сродкамі, не было неабходнасці ехаць кіраўнікам вольнай Беларусі дзеля гэтага. Все ж таки, значыцца, мэта іншая, якая? Мы выкарысталі машыну, якую перадалі палку Каліноўскаму беларусы дыаспоры Бельгіі. Гэта як транспартны сродак, просто я быў за кіраўніцай, мы прыехалі на машыне. Яшчэ раз скажу, што заслуга перш за ўсё і асноўная гэта дыаспоры на Бельгіі, якія рэгулярна пастаўляюць розныя сродкі, у тым ліку машыны для палка Каліноўскага. Мы ў сваю чаргу, гэта будзе трошки пазней, у паведамленнях прывезлі два дроны для палка Каліноўскага, адзін з якіх быў сабраны якраз такі групай, якая сфарміравалася невялічкая пакуль што ў межах вольнай Беларусі, якая займаецца закупкай і зборам дронаў і перадачай іх для палка Каліноўскага, і іншая дапамога, якую праз вольную Беларусь перадалі для палка Каліноўскага. Гэта што тычыцца вось гэтых тэхнічных момантаў, я бы хацеў і праясніць, каб не было там ніякіх спекуляцый. Безумоўна, і вольная Беларусь збірае сродкі, пакупае машыны і перадае машыны, некалькі машын было перададзена палку Каліноўскім, але гэта проста як такі элемент, які варта было б ўсё ж такі праясніць. Што тычыцца мэты нашага візіта, суды прыезда, гэта перш за ўсё, канешне, сустрэча з палком Каліноўскім, з кіраўніцтвам палка Каліноўскага, з прадстаўнікамі іншых беларускіх добраахвотнікаў, а таксама з тым кіраўніцтвам руху Каліноўцы, які ўзнік некалькі месяцаў назад. Перш за ўсё для таго, каб палітычна, ідэалагічна падтрымаць беларускіх ваяроў, канешне, ацэніць сітуацыю, бо таксама шмат розных спекуляцый адносна таго, што адбываецца, нейкія негатыўныя тренды ў межах палка Каліноўскага, як і ва ўсіх структурах ёсць цяжкасці, але агульна механізмы, што тычыцца, хацеў бы тут адразу адзначыць, рэкрутынга, падрыхтоўкі валантэраў, добраахвотнікаў, якія б хацелі змагацца з ворагам у межах палка Каліноўскага. Усе гэтыя механізмы, як прынамсі нам пацвердзіла кіраўніцтва палка Каліноўскага, яны працуюць. Ёсць уся неабходная у межах палка Каліноўскага ва ўкраіне база, якая забяспечвае падрыхтоўку, прыняццё і падрыхтоўку добраахвотнікаў з Беларусі, беларускіх добраахвотнікаў. Усё гэта працуе, як і працуюць механізмы, неабходныя для падтрымкі для палка Каліноўскага і іншых структур добраахвотніцкіх у межах палка Каліноўскага, ці асобных, якія знаходзяцца сёння ва ўкраіне і змагаюцца супраць
супраць расійскай агрэсіі. Акрамя гэтага, канешне, сустрэча з украінскімі палітыкамі, ну, пра гэта ўжо было паведамленне, мы сустрэліся з былым амбасадарам Украіны ў Беларусі Кізімам, даволі сістэмна, рознабакова паразмаўлялі адносна таго, што неабходна для украінскага палітычнага кіраўніцтва, ясная стратэгія, чаго жадае беларуская апазіцыя ад Украіны ў перспектыве, якія падыходы, якія павінны быць сумесныя дзеянні. Думаю, што ў гэтым накірунку будзе ісці далейшая наша супраца. Ну і плануецца некалькі сустрэч таксама з і былымі палітыкамі, і дзейснымі палітыкамі, пакуль не буду агучваць дэталі, але ўсё гэта ў межах планавання, бо таксама трэба разумець, што загадзя запланаваць усе мерапрыемствы ва ўмовах вайны і такой мабільнасці даволі моцнай цяжка, але думаю, што наш візіт будзе мець пэўныя палітычныя вынікі, плёны прынясе, прынамсі для артыкуляцыі галоўных ключовых стратэгічных момантаў далейшай палітыкі ці бачання Украіны, Беларусі і апазіцыйных структур у межах тых працэсаў, якія вакол Беларусі адбываюцца. Можна вось трошку, я разумею, што ты сустрэчы, якія яшчэ будуць, пра іх, ну што тут пра іх скажаш? Толькі што яны яшчэ будуць. А калі браць тыя, што былі, вось з тым жа самым Ігорем Кізімам, што больш, можа быць, больш там канцэптуальна ці больш падрабязна пра тое, вот ці стала зразумела з размовы са спадаром Кізімам, ці пачала з'яўляцца нейкая там стратэгія, нейкае бачанне ва ўкраіне адносінаў з Беларусю, з сіламі, ці пачало фармавацца нейкая вось ўсё ж таки стратэгія адноснаў узаемаадносінаў? Што тычыцца ўзаемаадносінаў з беларускімі палітычнымі апазіцыйнымі структурамі, то з таго, што вось я магу зрабіць вынік, гэта падыход такі універсальны. Украінскі бок гатовы размаўляць з усімі палітычнымі структурамі, але яны таксама патрабуюць яснасці таго, што адбываецца ў палітычных структур у беларускай апазіцыі. Гэтай яснасці няма, нібы ёсць структуры, каардынацыйная рада, кабінет, офіс Ціхановскай, але якая іх стратэгія датычна Украіны, датычна ўзаемадзеяння з Украінай дзеля зменаў у Беларусі для Кіева, ну прынамсі з тых словаў, што прагучалі, неясная, па сутнасці няма нейкіх стратэгічных прапановаў. Адзінае рэальнае разуменне ёсць у прадстаўнікоў палка Каліноўскага, і ў дачыненні да палка Каліноўскага ёсць яснасць, што гэта беларусы, якія змагаюцца супраць расійскай агрэсіі ва ўкраіне, і што ключовая мэта гэта, канешне, перш за ўсё падтрымліваць полк Каліноўскага. А вось іншыя структуры, палітычныя структуры, каляпалітычныя структуры прадставіць нейкую ясную стратэгію, той же кабінет ці тая ж каардынацыйная рада, пакуль што не могуць. Больш таго, канешне, часткова украінскі бок, я тут не кажу пра, скажем, верхушку ўлады, бо іх зусім іншыя праблемы цікавяць, а менавіта тых людзей, якія займаюцца Беларусю, займаюцца ці добра арыентуюцца ў палітычных працэсах, у той же апазіцыі ці рэжыма Лукашенка. Для іх цяжка зразумець, што ж у дэмакратычных структурах адбываецца. Прычыны крызісу, прычыны сыходаў, прычыны канфліктаў, яны разумеюць, што на сённяшнім этапе вось тая частка дэмакратычных структур, якая ўзнікла у 2020 годзе, з якімі былі звязаныя даволі вялікія надзеі, спадзяванні, яны знаходзяцца у пэўным крызісе кіравання, і які вынік тых працэсаў крызісных, якія адбываюцца у гэтых структурах, цяжка прадказальны. Таму галоўная ўвага засяроджана на падтрымцы для палка Каліноўскага, для фарміравання ўласнай стратэгіі,
Канешне, гэта абсалютна не азначае, што украінскі бок будзе кагосьці абмінаць ці не весці нейкія перамовы яшчэ раз, ці размовы, ці сустрэчы, яны гатовыя сустракацца з усімі, выслухаць пазіцыі ўсіх, рацыянальныя прапановы, гатовыя абмяркоўваць, гатовы узгадняць, гатовы прадстаўляць наверх, але неабходныя гэтыя прапановы. Стратэгічныя прапановы, як можна ўздзейнічаць на сітуацыю ў Беларусі, якія могуць быць механізмы, яны гатовы слухаць, яны гатовы ацэньваць, аналізаваць і выкарыстоўваць. Я думаю, што гэта вельмі добры падыход, не ізалявацца, не канцэнтравацца, не ствараць выключнасці у межах апозіцыйных структур. І, канешне, вось з таго, што знову я чуў, зразумеў, вельмі шчыры, вельмі адкрыты якраз такі да нацыянальна канкрэтна артыкуляваных пазіцый да тых структур, якія стаяць на нацыянальных, перш за ўсё, пазіцыях нацыянальнага адраджэння, нацыянальнага будавання, ну і нацыянальнае вызваленне. Вы сказали, гаворачы про полк Каліновскага, ну безумоўна, дапамога, беспілотнікі, машины, гэта важно, але вы сказали ідэалагічная падтрымка. Что вы мелі на увазе? Там нейкія ідэалагічныя ваганні, незразумеласці ў палку ці што? Ідэалагічная, перш за ўсё, яшчэ раз падкрэслю, што гэта элемент і вайна ва ўкраіне, удзел беларусаў ва ўкраіне, гэта элемент нацыянальнай барацьбы беларусаў супраць расійскай агрэсіі. Толькі вось і на гэта трэба акцэнтавацца, і менавіта ў межах гэтага і разглядаць трэба нашу ідэалагічную падтрымку. Бо Зенон Станіславович сярод беларускіх ваяроў фігура, ну, абсалютна аўтарытэтная, і ягоныя пазіцыі, ягоныя погляды тут утрымліваюцца і падтрымліваюцца, таму менавіта для падтрымкі вось гэтага ідэалагічнага духа, нацыянальнага духа і трэба разглядаць гэты візіт. Гэта ніяк не звязанае з нейкімі там унутранымі ідэалагічнымі праблемамі, гэтага няма, але проста заўсёды для структур вайсковых неабходна дух нацыянальны, асабліва беларускіх нацыянальных структур, гэты дух падтрымліваць, гэты дух уздымаць, і менавіта так я і разглядаю гэту ідэалагічную падтрымку. Ну, да тэмы нацыянальнага духу і ідэалагічнай падтрымкі, але ў іншым накірунку мы яшчэ звернемся. Я б хацеў просто звярнуць, спытацца у вас, вось вы сустракаліся як сваярамі, так і з прынцыпе людзьмі з украінскай палітыкі, і буквально з ваярамі яшчэ мы плануем сустрэчу так больш пашыраным фармаце, калі адбудзецца. Пакуль што мы сустракаліся з прадстаўнікамі розных груп, так што з ваярамі, я спадзяюся, яшчэ адбудзецца такая больш пашыраная сустрэча, быць можа, лекцыя Зенона Станіславовича. Ну, зразумела, я тут просто хацеў вот ваши адчуванні, вы ж ўсё ж таки палітолог, калі там знаходзіцеся, сочыце за настроямі, за тое, якія ў прынцыпе тэзісы у нейкім палітыкуме віруюць, і з нагоды таго, што Лукашенко загадаў узяць под ахову НПЗ у тым же самым Мазыры. Там поставілі две супраць этих паветраных установкі, панцыр, здаецца, ці што там поставілі, вот типа взяли под ахову у кои-то векі. Ну і плюс там у форме, пераапрануўшыся, хадзіў і расказваў про тое, што нам трэба рыхтавацца да вайны. Не, ну нас конкретно там вот прямо зараз ніхто не нападае, але трэба рыхтавацца да вайны. Можа быть, сапраўды нейкія настроі ва ўкраіне ёсць, што, ну, прымусілі напружыцца рэжым? Ну, таких настрояў я тут не адчуваў, і тым больш дэкларацыі, якія там планы, вядома, толькі гуру ці збройным сілам Украіны. Ніхто іх публічна распавядаць, конечно ж, не будзе, што тычыцца агульна настрояў. Яшчэ раз падкрэслю, да беларусаў
ну, з таго, што я адчуваю там прычыны розных кантактаў там нават падчас перахода мяжы стаўленне і да палка каліновскага і да беларускіх ваяроў вельмі добра і да тых беларусаў, якія прыязджаюць ва ўкраіну, дапамагаюць таксама, не гледзячы на пашпарт, не гледзячы на неабходнасць праходзіць розныя працэдуры дзеля таго, каб уехаць ва ўкраіну. Ну і, канешне, такая пэўная падазронасць фармальная да беларускага пашпарту, але да саміх беларусаў, асабліва калі гучыць беларуская мова, людзі слухаюць просто з зацікаўленасцю, са шчырасцю, і тут нейкага негатыўнага, агрэсіўнага стаўлення я не адчуваў. Ну, я кажу пра свой досвед. Агульна, конечно, трэба разумець, што той факт, што Беларусь была выкарыстана як плацдарм для агрэсіі, для рушання расійскіх акупацыйных агрэсарскіх войск у бок Кіева, конечно, успрымаецца вельмі балюча, і ўсё ж таки як Беларусь разглядаецца як якраз таки саагрэсар, але нейкіх ваяўнічых планаў у дачыненні да Беларусі пакуль што тут не вітае ў паветры. Галоўнае, там два ёсць базавых элемента. Калі мы кажам пра сітуацыю ва ўкраіне, не дапусціць прарыва на фронце на ўсходзе Украіны, на Донбасе, гэта першы момант, а другі момант гэта развіваць поспехі тактычныя на курскім накірунку. Дарэчы, хацеў бы узгадаць, прадстаўнікі палка Каліновскага арганізавалі два такіх вельмі важных, скажем так, ідэалагічных візіта. Один візит у музей другой сусветнай Украіны, музей, нацыянальны музей Украіны, і у Кіеўскую Печерскую лаўру, якая калісьці была астояй расійскага міру і выкарыстоўвалася дзеля прапаганды расійскай. Вось было цікава назіраць за ідэалагічнымі пераменамі і за выцісканнем вось гэтай гібридных уплываў з тэрыторыі Украіны з вялікімі цяжкасцямі. Але калі казаць пра музей, нацыянальны музей Украіны, то там ужо ёсць вельмі моцныя, вельмі такія эмацыйна уплывовыя кампазіцыі, гістарычныя выставы датычна Курскай вобласці, што гэта і ў савецкія часы разглядалася як тэрыторыя Украіны, што фактычна гэта этнічная тэрыторыя Украіны. То бок мы бачым, як культура, рэлігія з аднаго боку выкарыстоўвалася як гібридная зброя з боку Расіі вельмі актыўна, якраз таки як інструмент гібриднай вайны, асабліва гісторыя, то зараз як актыўна гэтыя наратывы, гэтыя інструменты пачала выкарыстоўваць Украіна. Гэта той элемент, на які мы павінны таксама засяродзіцца. Зрэшты, той элемент, пра які мы з вами неаднакратна размаўлялі, гэта выкарыстоўванне, не выкарыстоўванне, а стварэнне, аднаўленне нашай гісторыі, скіраванай супраць Расіі. Зараз наша гісторыя, асабліва ў Беларусі, культура выкарыстоўваецца супраць беларусаў для дэнацыяналізацыі. І мы, канешне ж, павінны разумець, што гэта вельмі важны інструмент гібриднай вайны, і ён павінен таксама актыўна выкарыстоўвацца беларусамі для абароны сваіх нацыянальных інтарэсаў, абароны сваёй свядомасці. Гэта ўжо інстытуцыялізуецца і фактычна інстытуцыялізавалася ва ўкраінскім грамадстве. Гэта што датычна вось другога важнага накірунка, гэта пераносу вайны ў Расію. Пра перанос вайны на тэрыторыю Беларусі гаворка не вядзецца. Прынамсі, калі вы мяне спыталі, атмасфера, маё адчуванне, гэтага такога няма. Чаму Лукашенко паставіў там сістэмы супрацьпаветранай абароны, гэта зразумела. Гэта не таму, што Украіна збіраецца атакаваць і нанесці нейкія ўдары, але перш за ўсё таму, што ўсё часцей і часцей расійскія дроны пачалі
залетать на тэрыторыю Беларусі, ствараць сур'ёзную пагрозу для жыхароў краіны. Іх пачынаюць збіваць. Ну і канешне, калі такі дрон некіруемы, і я думаю, што Лукашенко таксама разумее, што вось гэтую сітуацыю, напружанасць Расія можа выкарыстаць, могуць адбыцца нейкія правакацыі і, скажем так, невядомы дрон залетець на НПЗ. А каго Лукашенко абвінаваціць? У тым, што дрон раптоўна ударыў у НПЗ. Украіну, конечно ж, Украіну, бо рускіх-то ён не абвінаваціць. І павінен будзе рэагаваць на гэтую правакацыю. А што такая правакацыя магчыма, дарэчы, некалькі дзён таму сказала Захарова, прэс-сакратарка расійскага МЗС, калі вы памятаеце. Так. Словы былі наступныя, што ацэньваючы сітуацыю на мяжы з Украінай і Беларусі, мы чакаем таго, што можа адбыцца эскалацыя на мяжы і распачацца нейкае адкрытае супрацьстаянне. То бок яны намагаюцца запускаць у інфармацыйную прастору, што нешта можа на мяжы адбыцца. І, канешне ж, ва ўсім гэтым абвінаваціць Украіну і прымусіць Беларусі, Лукашенко прыняць нейкія актыўныя дзеянні супраць украінцаў. На мяжы нанесці, то бок перавесці вось гэтую халодную вайну, халоднае супрацьстаянне на мяжы у актыўную фазу. Для Расіі гэта вельмі важна. Не ўваход беларусаў, войскі там лукашэнкаўскія ці вайскоўцаў на тэрыторыі Украіны, гэта самагубства, але стварыць гарачы канфлікт на мяжы, пазіцыйны канфлікт, каб адцягнуць сілы Украіны з курскага накірунку, аслабіць фронт. Тое, што яны рабілі на працягу 3 гадоў. І Лукашенко гэта разумее, магчыма, якраз такі вось тое, што там былі выстаўленыя сістэмы супрацьпаветранай абароны, гэта забяспечыць сябе ад такога рода правакацый, каб усё ж такі не ўлезці ў гарачую фазу супрацьстаяння з Украінай. А Расія ў гэтым зацікаўлена. Яшчэ раз падкрэслю, гаворка не вядзецца пра тое, што павінны ўвайсці беларускія войскі, але перш за ўсё гаворка вядзецца пра стварэнне прадумоваў для актыўнай фазы супрацьстаяння на мяжы Украіна-Беларусь. Ну і, канешне, гэта азначае так ці інакш, што Беларусь стала ўжо фактычна не пасіўным агрэсарам, не саагрэсарам, а ў пэўным сэнсе як агрэсар. Ну і, канешне, перад выбарамі гэта яшчэ адзін важны момант. Перад выбарамі для Лукашенко такога роду выпадкі, там я нават не кажу пра НПЗ Мозырскі, а нават там залёты дронаў на тэрыторыю, дзесьці ў сельскія ці гарадскія раёны, спаданне дронаў на жытловыя будынкі, гэта будзе праблемай. Гэта будзе праблемай у выбарчы перыяд, бо для яго вельмі важна, каб выбары прайшлі вельмі ціха, каб нічога не здарылася. А рускія, канешне ж, могуць выкарыстаць вось гэты выбарчы перыяд дзеля таго, каб яшчэ мацней націснуць на Лукашенко. Яны ад гэтага не адмовіліся, ад палітыкі ціску, ад палітыкі ўцягнення Беларусі у вайну, яны ад гэтага не адмовіліся. Давайте трошку да іншай тэматыкі. Сёння 25 верасня дзень народзінаў у кіраўніка вясны, нобелеўскага лаўрэата Алеся Бяляцкага. 4 гады ўжо Алесь Бяляцкі знаходіцца за кратамі, і вось свой 62-гі дзень народзінаў сустракае ізноўку за кратамі. З гэтай нагоды Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы звярнулася з заклікам да сваіх прыхільнікаў і сябраў беларусаў у Амерыцы, адпаведна, з заклікам такім, каб яны пісалі лісты да сваіх сенатараў і кангрэсменаў з заклікам дапамагчы яго вызваленню. І я працытую: ваш голас можа прыцягнуць увагу ўсяго свету да яго і іншых вязняў
цяжкага становішча і натхніць на дыпламатычныя дзеянні. З гэтай нагоды вось у мяне да вас ўсё ж таки пытанне. Як вам падаецца, зараз вельмі актыўная такая дыскусія вядзецца у дэмакратычнай супольнасці беларускай і ў соцсетках паўсюль з нагоды таго ўсё ж таки які шлях, накірунак абраць, што стала нагодай для вызвалення. Адныя кажуць, трэба ісці на перамовы, ісці на ўсё што заўгодна дзеля вызвалення, разумеючы, што на гэта месца вызваленых прыйдуць новыя вязні. Другія кажуць, што толькі ціск, бо відавочна гэта санкцыі і ціск змусілі рэжым да вось гэтага такіх дзеянняў. Я ведаю, што вы не вельмі добра паставіліся да з'яўлення ўвогуле у наших СМІ на зеркале конкретно размовы с Воскресенскім, але наколькі вот я паглядзеў, ён там добра артыкуляваў чаканні рэжыму з гэтай нагоды. А чаму вот вы з намі не пагаворыце, Захад? Мы чакаем, пакуль вы з намі пачнеце гаварыць. Вот ваше бачанне ўсёй гэтай сітуацыі, як на што скіраваць свае высілкі варта? Ну, тут некалькі вы парушылі пытанняў. Перш за ўсё, з'яўленне Зеленскага. Ну, ўсё ж такі, мне падавалася, што пасля 20-го года ўзнік нейкі там этас журналісцкі, палітычны, што нельга даваць пляцоўку і рабіцца рупарам тых людзей, якія працуюць на сістэму, якія з гэтай сістэмай супрацоўнічаюць, бо гэта фактычна вяртанне да сітуацыі 20-го года. І трэба засяродзіцца перш за ўсё на нацыянальных прыярытэтах, а не абслугоўваць наратывы Лукашенка ці тых, хто знаходзіцца ў ягонай атачэнні. Такім чынам, можна Сейсман зрабіць інтэрв'ю. Тое ж самае будзе, чаму не зрабіць? Ці Скрыпянковым можа зрабіць, пачуць ягоную пазіцыю. Ну, дзе гэтая мяжа? Яшчэ раз падкрэслю, павінен быць палітычны журналісцкі этас. Не пацісканне рукі, не даванне пляцоўкі, не браць інтэрв'ю, бо мы такім чынам, ну, не мы, а пэўныя журналісцкія групы фактычна працуем на рэідэалагізацыю, на дадатковую легітымізацыю сістэмы і на апраўданне тых людзей, якія ў сістэме гэтай працуюць. Умоўна кажучы, все, перагарнулі старонку, ну і давайте будем жыць у дружбе, у сяброўстве і забудземся пра нейкія маральныя выбары, маральныя выклікі, якія адбыліся ў 20-м годзе. Ну, тады ўзнікае пытанне, ну, а навошта увогуле ўсё гэта было? Это першае пытанне, а другое, то якраз такі вось прыстасаванне і закрыццё вачэй на маральныя выбары іншых людзей прывялі да таго, што сістэма існавала і існуе так доўга. То чаму мы павінны патрабаваць, каб людзі пераходзілі ў апазіцыйныя, у дэмакратычныя структуры, калі самі не трымаемся пэўных этычных падыходаў? Гэта што тычыцца пытання для інтэрв'ю з Воскресенскім. Ягоная пазіцыя ясная, яна гучала неаднакротна, і ўсе гэтую пазіцыю цытавалі яшчэ з 20-го году, і група Воскресенскага, і спіс Воскресенскага. І дзеля таго, каб зразумець, якая ў яго пазіцыя, не трэба браць інтэрв'ю і выкладаць гэта інтэрв'ю умоўна у дэмакратычных СМІ. Гэта проста, гэта інтэрв'ю, гэта рэабілітацыя гэтага іх маральнага альбо з нашага пункту гледжання немаральнага выбору. А мы ў гэтым працэсе не павінны ўдзельнічаць. Ну, я кажу зноў пра журналістаў, бо такім чынам, ну, фактычна без сэнсу ўсе гэтыя наратывы пра дэмакратыю, пра лепшую будучыню і пра адказ. Чакайце, спадар Павел, я зараз не в абарону станаўлюся, мне просто удакладненне невялікае. Мы шмат кажам пра тое, што калі мы гаворым пра там нейкі пачатак перамоў ці там пра нешта яшчэ з рэжымам, то мы хаця б павінны зразумець, чаго рэжым хоча, якія ў яго меседжы, якія ў яго чаканні. Зміцер, хто мы? Ну, вы ж ведаеце, што хоча Лукашенко. Не без Воскресенскага. Гэта ягоныя умоўна прамовы ўжо неаднакротна гучалі. Яны ўжо былі. Гэта інтэрв'ю выключна дзеля таго, каб больш праглядаў. Сэнсу практычнага
палітычнага ў гэтым няма. Сэнс палітычны выбудоўваецца не на старонках там зеркала, а у дзеяннях палітыкаў, якія не абавязкова агучваць. Тое, што мы пабачылі, гэта проста рэклама пэўнай пазіцыі, рэклама і спроба вярнуцца да вось нейкага кампрамісу ў межах тых структур, якія выехалі за мяжу. Вось і ўсё, вось мэта асновы. Што тычыцца пазіцыі, яна ясная, Лукашенко. Што давайте вось прыміце Рыжынкова на хаця б кулуарна, паразмаўляйце, магчыма, мы кагосьці выпусцім. Пра гэтую пазіцыю мы таксама на мінулым тыдні з вами размаўлялі. Дзеля гэтага былі прызначаны Рыжынков як міністр замежных спраў, Петкевіч як кіраўнік, намеснік кіраўніка адміністрацыі. Всё гэта ясна дае тым, хто павінен разумець, якая пазіцыя Лукашенка, ясна дае прыклад таго, што хоча дыктатар. Ён хоча вярнуцца да той схемы, якую распрацаваў Макей. Тое самае, што былі выпушчаны палітычныя вязні, няхай там з кепскім здароўем, жанчыны былі выпушчаныя, там вызваленая цэлая сям'я. Гэта ўсё сведчанне таго, што ён нібы падае сігналы. Дзеля таго, каб гэта разумець, не трэба ніякі Васкрэсенскі, тым больш вялікі інтэрв'ю. І што для гэтага трэба? Для гэтага трэба воля палітычная, ці яна ёсць на сённяшні дзень з боку еўрапейскіх палітыкаў ці пэўных палітыкаў пэўных краін, той жа Польшчы, пайсці не на перамовы, яшчэ раз кажу, ніякія, тут не трэба таксама выкарыстоўваць вось гэтыя словы. Тут гаворка не вядзецца пра перамовы, а на кантакты з мэтай, зноў з мэтай выкарыстаць гэтыя кантакты для вызвалення іншых людзей. Наступнае, што хоча Лукашенко, гэта, канешне ж, зняццё санкцый. І што сказаў і Васкрэсенскі, і перад гэтым мы з вами абмяркоўвалі выказванні Меленцова, якого ты цытавала наша Ніла, так? У косках наша. Першы пасыл, што ніякага ацяплення не будзе, то ніякага аслаблення санкцый не будзе, то бок Захад павінен прыняць, не прызнаць, а прыняць той факт, што рэжым, які сфарміраваўся пасля 2020 году, неотаталітарны, мілітарысцкі, ён застанецца без змен. Ніякай там вяртання да умоўнай адлігі не адбудзецца з розных прычын, з прычыны траўмы, якую атрымаў Лукашенко ў 2020 годзе, прычын стрэсу, якую атрымала сістэма, і з прычыны вайны і залежнасці ад Расіі. І вы павінны, это пасыл для Захада, вы павінны прызнаць, што толькі ў такіх умовах, у такой рэальнасці магчымы нейкія не перамовы, нават яшчэ раз падкрэслю, а нейкія кантакты з мэтай адчынення пэўных каналаў, гандлю, зняцця санкцый ці аслаблення санкцый, узамен за што, магчыма, частка палітычных вязняў выйдзе, але гэта не азначае, што мы спынім рэпрэсіі, новыя вязні не з'явяцца. І яшчэ раз падкрэслю, нават санкцыі, якія ўведзены, фактычна амаль санкцыі, якія ізалююць Беларусь, яны ж не спыняюць рэпрэсіі, не аслабляюць рэжым. Вось ён выпусціў амаль 100 чалавек, як мы знову гэта аналізавалі ў мінулай праграме, а 40-50 іншых арыштавалі і пасадзілі. То бок неважна, будуць санкцыі, ці будзе дыялог, гэта не змене сітуацыю ў Беларусі. Рэпрэсіі будуць працягвацца. Але тут пытанне, ці мы павінны з гэтым згадзіцца, што людзей будуць сажаць, людзей будуць там катаваць, людзі будуць паміраць, ці паспрабаваць усё ж такі нейкім чынам кагосьці выратаваць, вярнуць у сем'і, выратаваць жыццё, там, няхай нават на 2, 3, 5 месяцаў раней, каб яго выпусціць. Вось толькі ў гэтым пытанні. І дзеля таго, каб зрэалізаваць дадзены працэс, усе метады могуць быць рэалізаваны, у тым ліку нейкія кулуарныя размовы, нейкія там, яшчэ раз падкрэслю, не дамоўленасці, а проста размовы, магчыма, нейкія знову прыхаваныя візіты, зрэшты, тое, што робіць Ватыкан, нягледзячы на нейкія маральныя абавязкі.
паспрабаваць выкарыстаць любыя сродкі дзеля таго, каб выратаваць людзей, якія зараз знаходзяцца ў вязніцы. Мы не можам казаць пра тых, каго пасадзяць, але пра тых, хто знаходзіцца зараз. І выпрацаваць механізмы дзеля таго, каб хаця б менш палітычных зняволеных было ввогуле, каб іх было менш у Беларусі, менш пацярпелых ад рэпрэсій. Вось асноўная задача, якую магчыма зрэалізаваць у межах той новай рэальнасці, якая ўзнікла. Іншая задача змены рэжыму, аслабленне санкцый, лібералізацыя рэалізаваць не будзе ніякай магчымасці. Ці будуць санкцыі аслабляцца, ці будуць санкцыі ўзмацняцца. На сённяшні дзень паўплываць на геапалітычную сітуацыю Беларусі немагчыма, бо аслабленні заўсёды звязваліся з магчымасцю Лукашенка рабіць нейкія манёўры паміж Расіяй, Захадам, расчыняць там дзверы. Зараз гэта магчымасць вельмі моцна абмежаваная. І гаворка вядзецца выключна пра тое, каб ратаваць людзей тымі спосабамі, якія на сённяшні дзень магчымыя. Аслабіць санкцыі, калі нейкія умовы не рэалізуюцца, знову іх узмоцніць. Яшчэ раз кажу, гаворка не вядзецца пра зняццё санкцый алігархаў ці пра зняццё персанальных санкцый. Тут гаворка вядзецца пра, скажем, санкцыі в пэўным сэнсе, якія ўводзяцца супраць дзяржаўных прадпрыемстваў, якія не працуюць на расійскую ваенную машыну. Знову гэта тут таксама трэба і варта раздзяляць. І яшчэ раз падкрэслю, просто каб было разуменне, які падыход мы выкарыстоўваем. Падыход тотальнай вайны з рэжымам да перамогі любым коштам, коштам беларускай гаспадаркі, коштам беларускай незалежнасці, коштам жыццю палітычных зняволеных, просто выкарыстоўваць усе метады ціску, тотальнага ціску, аж да зачынення межаў. Зачыніць усе межы, зачыніць транспартны калідор і просто чакаць, пакуль гэты рэжым заваліцца. Але гэта не адбудзецца, нават калі межы зачыніць, гэта не адбудзецца ні праз год, ні праз 2 гады. Бо гэта не адбудзецца, пакуль будзе Расія. Калі вы хаце памяняць сітуацыю ў Беларусі, змяніць рэжым, то не санкцыямі займайцеся, а зрабіце перш за ўсё тое, што неабходна для хуткай перамогі Украіны. Бо пытанне лёсу Беларусі на сённяшні дзень, на жаль, вызначаецца ў Маскве і звязанае з лёсам Масквы. Дайце неабходнае ўзбраенне, дазвольце Украіне бамбіць аб'екты вайсковыя на тэрыторыі Расіі, тада сітуацыя можа змяніцца. І тада, магчыма, Лукашенко, разумеючы, што ўсё не на карысць яго і што Масква заваліцца, пачне сур'ёзна думаць адносна таго, каб выпусціць усіх людзей, якія сядзяць у вязніцах, і забяспечыць сабе хаця б гаранты нейкага жыцця і забяспечыць гэтыя гаранты для сваёй сям'і. Тады з'явіцца новая рэальнасць. І тады ў межах гэтай новай рэальнасці мы павінны выкарыстоўваць і распрацоўваць новыя механізмы уздзеяння на рэжым. Але гэта іншая рэальнасць. Сёння рэальнасць такая, дзе лёс Беларусі залежыць ад перамогі Украіны. І вось гэтую мега-задачу Захад пакуль не вырашае. Ён вырашае нейкімі кропкамі, павольнымі крокамі, без яснага разумення комплексных задач. Просто што Расія павінна не тое, што прайграць, она павінна ўвайсці ў такі крызіс, які забяспечыць просто унутраную турбулентнасць і магчымасць выхаду Беларусі з той залежнасці. Але спрабаваць вырашыць пытанне Беларусі у адрыве ад комплекснага пытання таго, што адбываецца ў рэгіёне, гэта нонсенс, яно не будзе вырашана. І рэжым не рухне. Нават калі санкцыямі задавіць цалкам беларускую гаспадарку, скажем так, ужо да умоўна дойдзе да сітуацыі, калі будзе дэфіцыт і там рэжым Лукашенка увойдзе ў эканамічны крызіс, як было падчас ваеннага становішча ў Польшчы. То перамены будуць якія? Просто гэтыя перамены будуць азначаць, што Расія дыме, Лукашенка сыдзе паставіць свайго чалавека.
альбо другого Лукашенко, бо асноўныя ресурсы, якія уплываюць на сённяшні дзень, ці механізмы, інструменты па змене сітуацыі ў Беларусі, па кантролю ў Беларусі, знаходзяцца ў Маскве, ні ў Варшаве, ні ў Літве, ні ў Вашынгтоне, у іх няма гэтых ресурсаў. І ў апазіцыі нават, калі мы так агульна разглядаем, няма ніякай стратэгіі, нават калі што і рабіць, калі Лукашенко вось раптоўна штосьці з ім здарыцца. Ну няма гэтай стратэгіі. Бо і няма інструментаў, каб рэалізаваць гэтую стратэгію. Бо каб былі інструменты, неабходна, каб было бачанне ва ўкраіне, што рабіць, калі Лукашенко раптоўна штосьці здарыцца. Каардынацыя дзеянняў палітычных вайсковых структур і агульная стратэгія. Нічога гэтага на сённяшні дзень няма. І просто вось гэтая рыторыка санкцый, давайте задаем, гэта папулізм, бо Беларусь мы можам задавіць санкцыямі, а рэжым не задавіць. Беларусаў мы можам ізаляваць ад Европы, паставіць жалезны мур, а рэжым не, бо гэта ніяк не звязаныя рэчы. Ён будзе унутрана стабільны, бо знову ён не ізаляваны, ён арыентуецца на Расію. У гэтым праблема. А тады людзі будуць паміраць, нікога мы не выратуем, ні краіну не выратуем, ні рэжым не знясем, яшчэ плюс ахвяры тыя людзей, якія знаходзяцца ў вязніцы. Вось комплексна як выглядае сітуацыя. Ну, вы узгадалі рэжым Рыгія-Рузельскага і сітуацыю ў Польшчы, і ўсё ж таки калі глядзець на гэтую сітуацыю, тады, як кажуць, в акно магчымасцяў для Польшчы і для іншых краінаў усходняй Еўропы постсавецкай прасторы дала развал Савецкага Саюза. Вот им это, то есть нам трэба разлічваць разлік толькі на развал ці нейкую турбулентнасць у России. Гэта на сённяшні дзень галоўная умова. Бо Расія не дазволіць на ніякія палітычныя перамены ў Беларусі. Нават, давайте вось просто пафантазуем. Такі сцэнар. Вось раптоўна з Лукашэнкам нешта здарылася, вось ён памёр, нават не гледзячы на рэпрэсіі, цяжкая эканамічная сітуацыя, цяжкая сацыяльная сітуацыя прывяла да сацыяльнага бунту, умоўна такога, які быў там у 17-м годзе, бунт дармаедаў, так, вось паўстанне дармаедаў, яно не было вялічкае, нават калі хаця у параўнанні з тым, што да гэтага было, гэта даволі значная падзея, бо прыгадаю, што пратэсты дармаедаў былі ў рэгіянальных, упершыню за шмат якія гады ў рэгіянальных гарадах. Вось адбылося нешта такое, вось пачаліся спантанныя бунты. Па-першае, у людзей няма зброі, так, няма ўнутранай арганізацыі, няма сеткі каардынацыі, што трэба, вось такім планам каардынацыі быў план перамог. Вось ён быў разлічаны на каардынаванне пратэстаў, якія маглі б узнікнуць. Кепскі, не кепскі, можна там шмат прэтэнзіяў ставіць, але умоўна нейкі такі план быў. Зараз нават гэтага плану няма. Мала таго, што няма, любыя планы дыскрэдытаваныя праз абсалютна безадказныя дзеянні Азарова па выкарыстанню плана перамогі выключна ў сваіх эгоістычных інтарэсаў. Зараз нават умоўна нешта такога няма. Але добра, вось усё гэта, калі б нават адбылося гэта, пратэсты, людзі пачалі будаваць барыкады, там нейкае супрацьстаянне, што б адбылося? Імгненна Расія увяла бы вайсковы кантынгент, падавіла б гэтыя пратэсты і сфарміравала б вайсковы рэжым, паставіла б сваю хунту. Бо фактычна кантроль палітычны, стратэгічны на тэрыторыі Беларусі знаходзіцца ў руках Расіі. Так, як яны спрабавалі і хацелі гэта зрабіць у Польшчы ў перыяд 80-х гадоў, калі ўзнікла салідарнасць, адбыліся вучэнні ў Беларусі, адмысловыя падцягнулі сюды войскі, і былі нават планы ўвядзення войскаў у Польшчу ў выніку, калі б, напрыклад, там гэтыя пратэсты, забастоўкі прывялі да палітычнага крызісу і да таго, што рэжым камуністычны у Польшчы пачаў бы валіцца. Яны б зрабілі тое, што зрабілі ў Чэхіі.
Чехословакии в 68 годзе. Мы ў такой же сёння сітуацыі. Да, абсалютна ў такой же сёння сітуацыі. Што горш, Захад, вось, напрыклад, адбываюцца такія працэсы, ён ніякіх гарантыяў не дае, ён ніякіх магчымасцей, яны не кажуць, што ў выпадку, калі штосьці ў Беларусі будзе адбывацца, і калі нейкае рушанне з Расіі там пачнецца вайсковае, мы гатовы падтрымаць, даць гарантыі вось гэтаму нацыянальнаму ці народнаму рушанню і забяспечыць перамогу рэвалюцыі. То бок увесці умоўна там міратворчы кантынгент, каб не дапусціць таго, каб рускія сюды ўвялі войск. Ну нема нават у галавах такога сцэнара няма, што яны гатовы змагацца ці абараніць беларусаў ад расійскага ўтаргнення ва ўмовах, калі вось адбудзецца нацыянальная рэвалюцыя. Гэтага ў 20-м годзе не было. Рускія кантынгент падрыхтавалі, а што робяць заходнікі? Тэлефануюць Пуціну: таварыш Пуцін, памагі рашыць праблему з Лукашэнкам. Яны ж не казалі, што ў выпадку, калі вы увядзеце сюды войскі, мы тады, скажем, падтрымаем гэты нацыянальна-дэмакратычны рух. Не, яны сказалі, вось няхай беларусы самі разбіраюцца, гэта ўнутраныя справы. Тое ж самае будзе ў выпадку, калі вось такі сцэнар унутранага бунту, супраціву адбудзе. Ніхто беларусаў не абароніць перад расійскай інтэрвенцыяй, акрамя, магчыма, Украіны і палка Каліновскага. Тут другі элемент. Палка Каліновскага беларускіх ваяроў, агульна, бо іх шмат, тут розных груп. Але знову, нават калі вось такая сітуацыя, мы гіпатэтычна з вами аналізуем сітуацыю. Вось калі такая сітуацыя адбываецца ў Беларусі, тут ужо другі актор ёсць. Украіна, у пэўным сэнсе ёсць полк Каліновскі, беларускага ваяры, але таксама тут павінна быць такая стратэгія, такое разуменне, такое бачанне, што ў выпадку, калі адбудзецца вось такая інтэрвенцыя адчыненая расійская, Украіна, падтрымоўваючы полк Каліновскага, беларускіх ваяроў, каардынавана мае план падтрымкі беларусаў, якія паўсталі ў краіне, вайсковай падтрымкі. І ў гэтай сітуацыі полк Каліновскага, абапіраючыся на ЗСУ, павінен быў бы увайсці і забяспечыць перамогу вось гэтай народнай рэвалюцыі, нацыянальнай рэвалюцыі супраць Лукашэнка. Але дзеля таго, каб гэта было, неабходны план, неабходна стратэгічнае бачанне, што мы безумоўна, гэта робім, калі вось раптоўна Лукашэнка памірае і сістэма дэзінтэгруецца, і рускія гатовыя ўвайсці ў Беларусь. Таксама павінна быць стратэгія, таксама павінна быць каардынацыя, палітычная каардынацыя і палітычнае бачанне, і ў тым ліку у межах апазіцыйных структур. Вось такое бачанне фактычна мы прадстаўляем, вольная Беларусь, падчас розных сустрэч. Трэба у выпадку сітуацыі з Прыгожиным, у выпадку смерці Лукашэнка, у выпадку нейкіх бунтаў, да якіх санкцыі павінны. Мэта ж санкцый якая? Мэта санкцый з большага рахунку гэта аслабленне, падрыў стабільнасці рэжыму, пагаршэнне сітуацыі беларусаў і матывацыя ці стварэнне умоваў, пры якіх беларусы выйдуць на вуліцу. Вось гэта як бы па большаму рахунку мэта санкцыйнага ціску. Бо інакш яны санкцыі не маюць ніякага сэнсу. Ніякага сэнсу. Вось гэта закладаецца умоўна, яно не агучваецца, але гэта закладаецца у кантэкст любых санкцый, то народ узбунтуецца і зрынець рэжым Лукашэнка. Але не закладаецца, што вы будете рабіць, калі рускія кінуць сюды свае войскі. А гэта павінна разглядацца ў сцэнараванні, гэта павінна распрацоўвацца так і дэкларавацца, што ў выпадку народнай рэвалюцыі, у выпадку таго, што сістэма будзе валіцца, і ў выпадку, калі на дапамогу
вось гэтаму рэжыму ўжо не Лукашенко, а просто рэжыму алігархічна-мілітарыскаму, які будзе захоўваць, імкнуцца захаваць сваю ўладу, прыйдзе ці будзе ўмешвацца Расія, мы гатовы прадаставіць вайсковую дапамогу і абараніць беларускі народ, абараніць, чаго не было ў 2020 годзе. Зараз у нас ёсць гэты рэсурс, полк Каліноўскага, беларускія ваяры, але неабходна яснае стратэгічнае бачанне, канцэпцыі і каардынацыі. І ў тым ліку гэтая канцэпцыя і каардынацыя павінна быць у вайсковым кіраўніцтве, у палітычным кіраўніцтве, прынамсі проста гэты сцэнар разглядаць. А гэтага нічога на сённяшні дзень няма. І перш за ўсё гэтага няма ў галавах беларускіх вось гэтых палітычных структур. Так гэта рэчаіснасць, вось так яна выглядае. Самі па сабе санкцыі не маюць ніякага сэнсу, калі не закладаюцца вось такія сцэнары. Ну, можа, прынамсі, асабліва карыстаючыся момантам, што вы зараз у Кіеве, вот падчас сустрэчаў з украінскімі палітыкамі нейкую стратэгію прапануеце, якую потым Кіев зможа прапанаваць? Ну, безумоўна, мы такія стратэгіі, такія абмеркаванні мы тут вядзем, скажем так, вось, аналіз розных сітуацый гэта ёсць. Просто я кажу, што неабходна цэласная канцэпцыя тых усіх палітычных структур, якія гатовыя да дзеяння, якія закладаюць пэўныя сцэнары. Ну, тут патрэбна калектыўная, свядомая калектыўная стратэгія. Павел, і вось пра выпрацоўку калектыўнай стратэгіі і ўвогуле пра сумесныя дзеянні, можа быць, здалёк заходжу, але вельмі шмат пытанняў. Я разумею, што ну как бы вы ў такой сітуацыі, калі, як кажуць, а сейчас вот ты нам адкажаш за ўсё, што там было зроблена іншымі людзьмі. Шмат пытанняў з нагоды апошняга выказвання Зенона Станіславовича, з нагоды адносна палітвязняў і тых палітвязняў, якія, скажем так, являются прадстаўнікамі іншых дэмакратычных сіл, там ці накірункаў, тыя ж самыя бабарыканцы, Калеснікава і гэтак далей. Вось пытанне у звязку з тым, што сумесна выпрацоўваць, сумесна нейкую там канцэпцыю, сумесна нешта рабіць. Максім пытаецца, то бок словы Пазняка пра Калеснікаву гэта пра уз'яднанне дэмсіл, больш за раз'яднанне акрамя Пазняка зрабілі толькі губазікі і КДБ. Хеджгер піша: вы не думаеце, што выказваць крытыку ў адносінах да людзей, якія сядзяць і пакутаюць, не проста непрыгожа, але проста за межамі маралі. Ну і там, скажем, хтосьці пытаецца, так адкажыце, ўсё ж таки варта вызваляць Калеснікаву ці не? Як вы пра, как бы, ну, ваше бачанне ўсёй гэтай сітуацыі? Наколькі, калі это той тэкст ці тое выказванне, якія я маю на ўвазе, прагучалі такія словы, што вызваляць трэба ўсіх, незалежна ад стаўлення негатыўнага там да пэўных асоб, так? Тут пытанне жыцця людзей. Жыцця людзей трэба ратаваць незалежна ад таго, на якіх палітычных пазіцыях ці незгодах стаялі тыя людзі. Толькі гэта можна патлумачыць, знову гэта інтэрпрэтацыя слоў. Калі ёсць нейкая дакладная цытата ці ўрывак, то прашу, калі ласка, яе працытаваць, а не інтэрпрэтаваць. Так, Зенон Станіславович усцяж крытычна ставіцца да дзеянняў Бабарыка, да дзеянняў Калеснікавай, да дзеянняў гэтай усей групы, якая сфарміравалася ў 2020 годзе, але ён не ставіць свае палітычныя погляды і ацэнкі ў дачыненні да гэтых людзей вышэй за іх жыццё. Для Пазняка, і я тут абсалютна стаю на такіх же пазіцыях, жыццё кожнага беларуса, які пацярпеў ад рэпрэсій рэжыма Лукашенка, з'яўляецца каштоўнасцю, з'яўляецца падставовай вартасцю, і за жыццё кожнага беларуса, які знаходзіцца сёння ў вязніцы, пакутуюць, трэба змагацца. Палітычнае бачанне іх дзеянняў, ацэнка іх дзеянняў у 2020 годзе гэта адно, але гэта не азначае, што яна вышэй, яшчэ раз падкрэслю, за іх жыццё, за іх здароўе. Гэта трэба разумець.
Ну так, да, то есть умоўна кажучы, нягледзячы на тое, что я цытую слово Зянона Станіславовича, палітычна Калеснікава нішто, але яна ў дадзеным выпадку знаходзіцца за кратамі у лукашэнкаўскай катавальні і разам з іншымі побач з Бяляцкім, Статкевічам, севярынцам яны мусіць таксама мець магчымасць, ну то есть змагацца за іх вызваленне. Мець магчымасць, іх трэба выцягваць. Яшчэ раз падкрэслю, яшчэ раз адартыкулюю, незалежна ад іх поглядаў і ацэнкі іх поглядаў з боку Пазняка ці майго, іх жыццё вышэй за іх меркаванне і за ацэнку іх меркаванню з боку нас. Мы павінны ратаваць жыццё усіх людзей, а потым ужо спрачацца, як калісьці казаў выбітны французскі пісьменнік. Я магу не пагаджацца з вашым меркаваннем, але памру за права, каб ваше меркаванне, за вашае права, каб гэтае меркаванне гучала. То бок за гэта і змагаюцца ўсе за свабоду і за права. Таму яшчэ раз падкрэслю, можам не пагаджацца з поглядамі, але ратаваць жыцці людзей неабходна любымі спосабамі, і мы гэта будзем, прынамсі, вольная Беларусь рабіць, нягледзячы на тое, згаджаемся мы з іх палітычнай пазіцыі, не згаджаемся, і як мы ставімся да іх як да палітыкаў. Але галоўнае чалавечае жыццё, іх лёс і іх здароўе. Все, кропка. Вот Евген Філіпович дае цытату з допіса, з праграмнага допісу Зянона Станіславовича. Калі Лукашенко, які пасадзіў у турму 1000 беларусаў і адначасна кінуў за краты ворага дзяржаўнай незалежнасці Беларусі Бабарыка з падзельнікамі, то як вызваляць усіх палітвязняў? Пытанне. Ну вот как бы вот троху нешта можа выдзернутая цытата, ну вот неяк так. Ну вот. Давайте мы в інтэрпрэтацыі гуляць там не будем, что як где там написано. Яшчэ раз я агучыў пазіцыю. Лічыце, что гэта афіцыйная пазіцыя, так, калі мы кажам про рух вольная Беларусь, жыццё чалавека, не зважаючы на іх погляды, гэта рэч паставовая. Але таксама, ну, калі мы кажам пра прыярытэты, бо наколькі я ведаю, ёсць ну, такі універсальны падыход. Лукашенко, мы не будзем там з Лукашенко ні пра што казаць, пакуль ён не вызваліць усіх. Пакуль ён усіх палітычных вязняў не вызваліць. То бок жыццё, каб не было так, што вось жыццё Бабарыка, так, вышэй за жыццё простага актывіста, які выйшаў на плошчу. Іх нема тут, яны абсалютна роўныя. Калі ёсць магчымасць вызваліць там дзесятак, 100 чалавек простых актывістаў, якія трапілі пад каток, то не трэба ставіць вось такі абсалютны ультыматум: вы вызваліце ўсіх разам з Бабарыкай, тады мы будзем з вами размаўляць. Гэта неправільны падыход. Трэба вызваляць, нягледзячы на статусы, нягледзячы на тытулы і нягледзячы на ролю. У гэтым аспекце жыццё любога чалавека першаснае. І калі на першым месцы стаіць жыццё там Аўтуховіча, вось ёсць магчымасць вызваліць Аўтуховіча, але няма вызваліць магчымасці Бабарыка, Лукашенко не пагаджаецца, але пагаджаецца на вызваленне там Аўтуховіча, Статкевіча ці Северынца, ну то давайте хаця б іх вызвалі, а не ставіць вось абсалютную мову: мы не будзем нічога рабіць, не будзем размаўляць, пакуль не вызваліце Бабарыка. Гэта абсалютна нерацыянальны падыход. Вось гэта таксама трэба, я думаю, звязанае з кантэкстам таго, што вы зараз прапрацавалі. І што важнее жыццё любога чалавека, а не то, што вось мы тут змагаемся выключна каго. І вызвалілі Бабарыку, і канец. Не, вось давайте вызвалім Катю Андрееву, давайте вызвалім Паліну Чарэнду Панасюк. Вось у гэтым кантэксце, канешне, жыцці, вось калі нехта паставіць пытанне для Пазняка: каго вы вызваліце першым, Бабарыка ці Катю Андрееву, там, ці Івашына, ці там Паліну, конечно, Зянон Станіславович скажа, што перш за ўсё вось я хацеў бы, каб вызвалі гэтых людзей. Але калі мы кажам агульна, вось з таго,
того, что мы пачыналі. Тут няма жыццё чалавека, не гледзячы на іх погляды, яно першасна. Ну цалкам згодны і вось наша глядачка Людмила Мамчыс таксама піша так: палітычныя вязні роўныя, жыцці ўсе аднолькавыя. І тут я безумоўна з вами згодны, что там за кратамі жыццё пекла для любога палітвязня, будь то нейкі медыйна вядомы ці медыйна невядомы. І калі шмат кажется про тое, что вось Колеснікова зараз схудала до 45 кілаграмаў, то выбачайце, мы побачили фото Юрася Зяньковича, таксама как бы неадкормленым выглядае. То есть яны ўсе ў аднолькавых умовах. Ну кагосьці можа больш прысуюць, кагосьці менш, но але калі афіцыйна 1500, а неафіцыйна там до 2-3, і пра шмат якіх, ну вот не медыйныя асобы мы не ведаем, якім яны стане. Магчыма, яны паміраюць, і пра гэта ніхто не кажа. Таму давайте вось не будем па-першае спекуляваць на гэтых тэмах, а по-другое ставіць кагосьці вышэй, адно жыццё вышэй за іншае. Змагацца трэба за ўсіх любымі спосабамі, любымі метадамі. Нават калі прыйдзецца нешта там пару словаў перакінуцца з Рыжанковым ці запрасіць яго. І гэта я яшчэ раз скажу, гэта вось, ну, павінна рабіцца. У дадзенай сітуацыі вас не, скажем так, не тое, что не палохае, не насцярожвае, але як вы лічыце, наколькі гэта уплывае на ваш можа імідж, калі вось кажуць, пишут, что за апошнім разам за апошні час хвалілі Усава шмат хто з прапаганды, і Тур, і той же Воскресенскі, і нават Азаронак узгадываў Зянона Пазняка добрым словом, умоўна. Але тым не менш, маўляў, можа, пишут, можа вы штосьці робіце не так, а можа наадварот штосьці так. Вот як вы самі ставіце да ўзгадак вашага прозвішча прапагандай у добрым сэнсе? Я абсолютно ніяк не ставлюся. Ну, абсолютно ніяк. І чаму я павінен нейкія там свае рэакцыі выказваць? Калі мои там словы нейкім чынам, мои дзеянні даюць магчымасць ці ствараюць прадумовы, мы гэтага не ведаем, каб вызвалілі кагосьці, каб не арыштавалі кагосьці, каб там змягчылі умовы, каб выпусцілі кагосьці, то няхай яны хоць там каго заўгодна хваляць. Задача моя, ну і маіх выказваннях, перш за ўсё у тым, каб паказаць, як выглядае сітуацыя ў Беларусі, якая сітуацыя, чаго чакаць, чаго не чакаць, пазбегаць гэтага папулізму, якога наслухаліся хіба беларусы за 4 гады вельмі шмат. Мы ўжо перамаглі, што за паўгады нікаго там ужо усе будуць вызвалены, што за год будуць вызвалены, ну ўжо ў крайнім выпадку ў 22-м годзе будуць вызвалены ўсе, і мы ўжо перамаглі. Вось гэты небяспечны папулізм, ён дэзарыентаваў беларусаў у Беларусі. Гэта першае. По-другое, гэты папулізм на сённяшні момант пераходзіць на палітыку санкцый. Вось санкцыі перамогуць, рэжым зламаецца, абваліцца і ўсіх вязняў выпусцяць. Гэта таксама небяспечны папулізм. У чым яго небяспека і ў чым сэнс санкцый, я вам патлумачу, як яно будзе выглядаць. І таму, што там кажа Азаронак ці Тур, мне абсалютна ўсё роўна. Яшчэ раз кажу, што калі мы сыходзім з палітычнага рэалізму, з адказнасці, то мы і павінны разумець, да чаго прывядуць санкцыі, пазітыўныя, негатыўныя моманты, да чаго не прывядуць, што адбудзецца, калі разваліцца рэжым, а што адбудзецца, калі не разваліцца рэжым. Санкцыі уводзяцца з аднаго боку, людзі ўсё роўна самі. З іншага боку, вось я іншы момант не парушыў, не ўзгадаў, сітуацыя з беларусамі за мяжой. Санкцыі так ці інакш адбіваюцца на палажэнні беларусаў за мяжой. Вось колькі зараз з'яўляецца допісаў, пачынаецца акадэміцкі год, а беларусы, якія паступілі ў вузы, у тым ліку польскія, не маюць магчымасці настратыфікаваць свае дыпломы. Там ужо ў Кракаве збіраюць там петыцыі,
і праз мяне праходзіла інфармацыя, да мяне звярталіся, што нам рабіць у гэтай сітуацыі. І наколькі я ведаю, былі размовы там прадстаўнікоў кабінета, ну так прадстаўнікі кабінета павінны трымаць руку на пульсе і дамагчыся, што будзе нейкі дазвол, нейкая там пашыраная магчымасць, калі гэтая кураторыуму асветы ў Польшчы, я не ведаю, як у іншых краінаў, кажу, што ёсць у Польшчы. Не рабілі такіх фармальных перашкодаў, бо Польшча выйшла з дамоўленасці з Беларусю па прызнанні дыплому. Яны выйшлі, яны фармальна правы, то не будуць нас трафікаваць. Ну але ж павінен быць іншы механізм. Пытанне вось да кабінету, дзе гэты механізм. Чаму ён да сённяшняга моманту, хаця было вядома, што выйшлі з дамовы, чаму загадзя не прадумалі гэтыя механізмы, чаму не агучылі гэтыя механізмы, чаму не падпісалі, сустракаліся з міністрам адукацыі Чарнакам з былога ўраду. І дзе вынікі? Зараз людзі не ведаюць, што рабіць, паступаюць і ў просто роспач. Ну, калі вводзіце там тотальныя санкцыі, абмяжоўваеце беларусаў, ну, калі ласка, ну, павінна быць нейкая кампенсацыя у сэнсе для беларусаў, якія вось намагаюцца выбрацца на захад. Палёгка нейкая. Каб выехаць, каб хутчэй атрымаць візу, каб не было праблем перашкодаў з гэтай настратыфікацыяй. Вось гэтых дзеянняў сістэмных і кантроля за гэтых дзеянняў там, ну, дамовіліся, ну так выканайце. Ну, няма. І тым больш няма, і трэба знову заходнікам тлумачыць, ну, што вы там усіх беларусаў пад адну грыбён. Літоўцы там зачынілі межы, там ужо выйшлі з дамоўленасцяў па інвестыцыях, все, там Беларусь, яны выкрысці. Для іх Беларусі ўжо як незалежнай краіны не існуе. Гэта частка Расіі. Вось палітыка такая Літвы, вось менавіта ўжо зліццё прасторы беларускай з Расіяй. Все, яны ўжо разглядаюць нас як частку Расіі, ставіцца да беларусаў як частку расійскай народа. Гэта што, вынік дзейнасці, прабачце мяне? За 4 гады, за 2 гады вайны, што беларусы ўжо цалкам проста адфутболілі і робяць фактычна сістэмныя перашкоды. Ну, чаму не вырашаная гэтая праблема? Ну, чаму яны не вырашаныя, мы зараз не адкажам. Я думаю, па магчымасці будзем задаваць гэтыя пытанні адпаведным людзям з офіса, з кабінета і гэтак далей. Што тычыцца вось праблемы, скажем, з легалізацыяй, з паступленнямі, з дакументамі да іншымі юрыдычнымі момантамі, я, карыстаючыся вось зараз сітуацыяй, хацеў бы зрабіць невялічкі такі анонс. У нас на Еўрарадыё з'яўляюцца яшчэ один пул пастаянных каментатараў, які будзе менавіта ў гэтым накірунку даваць тлумачэнні. З наступнай серады у нас у эфіры на такім рэгулярнай аснове раз на 3 тыдня з юрыдычнымі кансультацыямі будуць юрысткі Ганна Маціеўская і Марыя Колесава-Гудзіліна. Так што, калі ласка, калі я магу, я б попрасіў вас альбо прапанаваў зрабіць гэта першую сустрэчу зараз, бо пачынаецца акадэміцкі год 1 кастрычніка. Я ведаю, што яшчэ шмат людзей, ну, ў такой сітуацыі, што яны ў роспачы, там пішуць усім там міністрам, не маюць ніякага адказу, каб проста было разуменне і бачанне, што вось у гэтай сітуацыі ім рабіць. Так, там я наколькі ведаю, даюць адтэрміноўку, там рэктарат, каб людзі маглі вырашыць пытанні з кураторыем, але гэта таксама не выхад. Просто каб был ясны механізм, то ў гэтай сітуацыі рабіць, бо яшчэ раз падкрэслю, кураторыум дзейнічае на аснове пастановы ўраду польскага аб выхадзе, бо Беларусь выйшла з дамовы аб настратыфікацыі, і Польшча таксама. Ну, але ж трэба разумець, што гэта сітуацыя, ну, нетыповы. І для беларусаў, беларускіх маладзёнаў вельмі важна выехаць за мяжу. Для беларускіх хлапцоў, якія сюды выязджаюць, каб не трапіць у войска беларускае, ну, лукашэнкаўскае. Так іх трэба выцягваць, трэба просто, вось вырашыць гэтае пытанне, гэта вырашаецца пытанне, калі ёсць прэзідэнт-элект, вось размовай з
с прэм'ер-міністрам і міністра асветы просто прымае рашэнне, што беларусаў мы без нострификации все дипломы признаем. Все, без двухбаковых домовленностей. Это бюрократия. И бюрократия, якая дзейнічае супраць Беларусь. И я лічу, что гэта трэба зрабіць зараз, не на наступным тыдні. Это жыццёва важная для шмат каго праблема, пытанне. Хотя б завтра, ну просто каб люди зразумелі, што чакаць, якія крокі ёсць, якія механізмы. Просто зрабіце гэта завтра. И, ну, насамрэч, это самое корыстное, что можно вось у сённяшняй ситуации зрабіць хотя бы некие вот такие парады. Это, ну, моя вось такая от души, от сердца прапанова. Ну так, дзякуй вялікі. Вось мы акурат такі з нашими шановнымі юрысткамі і будучымі эксперткамі Еўрарады абмяркоўвалі, якія тэмы найперш варта падняць у бліжэйшых, у першых, у наступных праграмах. Вось атрымалі, можна сказаць, такую накірунак, замову, просьбу на тэму, якую варта найперш звярнуць увагу. Сапраўды, насамрэч, шмат таких актуальных тэмаў мы ўжо і учора накідалі, ну але тым не менш. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, нягледзячы на тое, што дастаткова яшчэ пытанняў хацелася б абмеркаваць са спадаром Паўлам, но але я спадзяюся, праз тыдзень у наступную сераду мы гэтае пытанне працягнем абмяркоўваць у нашым сумесным з Паўлам Усавым стриме. Дзякуй вялікі, спадар Павел. Раю усім подписываться на телеграм-канал Павла Усова. Подписывайтесь на YouTube канал Еврорады, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, каб не пропустить наши наступные стримы. Ну и расширвайте, каб як мага большая колькасць людей пачула позицию, у тым ліку позицию вольной Беларусі, агучаную Павлом Усовым з нагоды вось вызвалення палітвязняў. Дзякуй вялікі, до сустрэчы, жыве Беларусі, слава Украіне. Дзякуй, жыве Беларусь.